Усім прывітанне, першы гікаўскі 71. Так? Вадим? Так. Добра, потому что у нас заўжды ёсць памылкі з тым, як мы лічым выпускі. Я памятаю, что что камбэх пакрыўдзіўся крыху. Не можаш крыху. забыць, як мы смакталі сраку. Не, то, что камбэх пакрыўдзіўся крыху з-за таго, што ён хацеў, чтобы выпуск з ім быў 69. Вось, але ён у нас атрымаўся 70-м. Да, слухай, не ведаю чаму, але Spotify нас у апошні час нармальна так прасоўвае. То бок нават калі у нас з табой ёсць рэгулярнасць у ранішнія часы, калі паглядзець. У нас на Spotify ніколі ў жыцці не было там болей. Нават я памятаю, калі мы з табой атрымалі фічеринг на Spotify, у нас з табой у пікі было 7к праслухоўванняў, а тут ты глядзіш, і у цябе 5к на тым выпуску. Вось. Таму гэта вялікі дзякуйце, што на Spotify нас вельмі зручна слухаць нават элітарную частку. Але не ў Беларусі. Так. Ну, типу, бо ў Беларусі на Spotify падкасту няма. Так, факт. І калі вы ці што падпісваецеся на наш Patreon, то Patreon можна вельмі выдатна па адной кнопкі падлучыць да Spotify, і ўсе элітарныя частцы у вас аўтаматычна заходзяць, ну, типу, залетаюць. Там можна падпісацца, так напісана, элітарны першы гікаўскі, можна ўбіць у пошуку. І калі ласка, не падпісвайцеся на Patreon праз тэлефон маркі Apple. Ну так, таму што вы болей плаціць будзеце, як мінімум, так. Лепей гэта рабіць праз веб-версію. Так. Вось неяк так. Вось. Якія навіны? Што цікавага? Што, глядзі, якія навіны? Маі вакацыі навагоднія, з якіх я вось зараз выходжу, я ў панядзелак выходжу на працу, прайшлі пад эгідай Oculus Quest. Вось. Мне здаецца, паспрабаваў усё, што хацеў паспрабаваць, і для мяне, канешне, гэта па-першае, апошняе, што я чакаў ад Oculus, што гэта паўнавартасная гейм-кансоль. Таму што я некалькі дзён таму усталяваў туды эмулятары, вось, і ты можаш супакойна проста падлучыць джойстик ад Xbox і гуляцца ў свае улюблёныя эмулятары у пакоях, якія ведаеш, з VHS-відзікам, з старым телекам і гэтак далее, і гэтак далее. Там жа ёсць афіцыйная аплікацыя Xbox. No, яна ёсць, гэта просто стрымінг. No. Тыпу, ты набываеш сабе падпіску і гэтак далее. Тое ж самае ёсць і на мабільніках. Ты... Не, ну, але не... гэта, ну, тыпу, тое ж самае. Ну так. Калі глядзець усе гэтыя топы VR-гульняў, то табе усе кажуць, тыпу, паспрабуй там Beat Saber, паспрабуй яшчэ нешта. Вось. Я не ведаю, Beat Saber, і, дарэчы, гульня, якая не заходзіць мяне таму, што... Я ввогуле, я паспрабаваў гэта... Не. Ну, гульня просто не геймплейна весела, таму што калі ты там крыху прыдрочышся і пачнеш гуляць на нормале ці на эксперце, то там прям мяса бывае. Але пры гэтым музло цалкам не маё. Вось, я там крыху пабіў блокі пад Linkin Park. Там можна свайго напампаваць, і ты ствараеш узровень і сам расстаўляеш блокі. А потым закідваеш гэты узровень у... Да. На шлём, і плюс гэта... Мне падаецца, зараз прыйдуць людзі, скажуць, ты шо... Магчыма, калі я памыляюся, напішыце, калі ласка, як гэта абайсці. Вось. Ад чаго я проста выпаў, гэта... Мабыць, памятаеш, была калісьці такая галаваломка The Room, яна і на мабільніках была. Вось, яе даволі даўно адаптавалі у VR, і у VR, The Room у VR жыве проста паўнавартаснае жыццё, таму што ты можаш пакруціць там вельмі шмат галаваломак і гэтак далее, і гэтак далей. Толькі курва кароткая, 3 гадзіны. За 3 гадзіны ты цалкам пройдзеш усё. Вось. Адчуванне, нібыта ты схадзіў у квест-пакой. Калі вам такое просто падабаецца, мне упрышпіў. Вось, асабліва ёсць падобныя пакоі, дзе вы з сябрамі. І там, тыпу, калі вас там назбіраецца 3-4, магчыма, у вашых усіх сяброў ёсць Oculus. Вось, таму можна, і для мяне вось гэта вельмі моцна ўразіла тое, што па факце пірацкія гульні, якія ты усталёваеш праз Keylogger, это, тыпу, такая херня, якая ці што пампуе любую херню на ваш VR-шлём.
Вось. Ну, не любую, тую, якую туды запампуюць. Ну, там амаль ёсць усё. Тыпу, усё, што ёсць у афіцыйным Oculus Store, усё, што ёсць у неафіцыйным Store, які не Keylodder, а, божух, на SideQuest называецца, вось таксама. Сёння спампаваў Half-Life Blue Shift VR, таму што усе ссуцца зараз кіпнем ад яго. Гэта ж, калі я не памыляюсь, просто першая частка ў VR. Гэта першая частка, якая адаптавана цалкам пад VR, і яна выкарыстоўвае ад Half-Life Alyx некаторая рэч, то бок там ёсць вось гэтыя... Там хутчэй за ўсё гэтае падцягванне прадметаў. Так. Я чыста хочу паспрабаваць. Я ведаю, што Half-Life Alyx на кампухтеры зрабілі шпорт на кампухтер звычайны. Вось. Ну, ён гэта ўсё так адчуваецца вельмі незручна. Бо бачна, што гульня распрацоўвалася выключна пад VR-гарнітуру, і ці ёсць нейкія такія складанасці з адаптацыяй таго ж першага Half-Life пад VR-гарнітуру. Я не ведаю, якія складанасці, бо я яго яшчэ не спрабаваў, але усе агляды, якія я глядзеў, яны усе проста, я кажу, ссуцца кіпнем ад таго, наколькі ён ахірэнны і гэтак далей, і гэтак далей. З гулень, якія вось там моцна прасоўвалі калісьці квест, калі выходзіў трэці квест, усім гульцам давалі да яго Asgard Warriors 2. Вось гэта такі God of War, толькі пра егіпецкіх багоў. Вось. І сэнс у тым, што ты, груба кажучы, знаходзішся у вось гэтай пірамідзе, і табе трэба з яе выйсці. То бок табе трэба падняцца наверх па пакоям, і там шмат розных загадак, ты махаешся з рознымі чувакамі. Кароч, даволі прышпільна ў тым плане, што яна рэальна адчуваецца вельмі натуральна. Тыпу, у гэтай гульне табе, ну, вось туторыял, які ты праходзіш, ён цягнецца там 3 хвіліны, і за гэтых 3 хвіліны ты цалкам разумееш усе механікі, закон таго, што ты можаш усё, што заўгодна ўзяць у рукі, гэтаму у кагосьці зашпуліць, вось, усё мее вагу, ты можаш, там, ёсць нейкія загадкі, тыпу, там, ёсць весы, там, паставь на весы што-небудзь. Яно не падыходзіць. Ты пачынаеш там шукаць нешта у пакоях, я не ведаю, каменюку нейкую з пола береш і кладзеш. Даволі прышпільна, але пры гэтым, ну, сюжэт божухна, гэта просто дупа. Лепей, і кат-сцэны яшчэ нахер не пропускаюцца. Я сижу і думаю, нахер вы мне трэба са сваім сюжэтам эпічным. Просто ад'ебіцеся, вось, можна мне гэта ўсё скіпаць, я хачу вось зарабіць піў-піў. Вось. Ёсць у мінулым годзе, пад канец мінулага году, калі я не памыляюся, выйшла таксама гульня, таксама гэты маштабная такая... Бэтмен? Не, Бехімат. Бехімат, вось. Бехімат, як я пра яго чытаў, гэта такая штука, якая вельмі падобная на Dark Souls, але ў VR. Усе пра яе так кажуць. І гэта тое, што мяне адпужвае ад гэтага ўсяго, таму што... Ты думаеш, што трэба будзе па кватэры... Не толькі праз гэта, а яшчэ праз тое, што я, ну, на дадзены момант у мяне нейкія траблы з гульнямі, якія прывязаны да таймінгу. Вось, асабліва калі ты... Я зразумеў бы, калі ты гуляеш праз лінк, то бок запускаеш гульню на кампутары, якая транслюецца табе ў Oculus. То бок там нашмат меней вось гэтыя стандартныя окулусаўскія тармазы. Я не ведаю, як Бехімат працуе на Oculus Quest 3. Вось. Таму што ёсць толькі Oculus Quest 2 у наяўнасці на дадзены момант, і час ад часу яно падфрыжвае. А калі ты ў VR адчуваеш фрызы, ну, гэта пиздец. Тыпу, ну, у тебя адразу вось уся гэтая штука, увесь гэты дзіўны свет, які ты бачыш вакол сябе, ён адразу, тыпу, правальваецца, ты вспоминаешь, што ты сядзіш у VR, што гэта гульня, ты пачынаеш заўважаць фэпісы і гэтак далей, і гэтак далей. Ёсць аплікацыя, божух, на Quest Game Optimizer, ці неяк так, вось, якая аптымізуе гэта ўсё, плюс шлем вельмі лёгка разагнаць. Я просто гэтым не займаўся, магчыма, яно вырашальна, але Бехімат ёсць у спісе таго, што я хачу абавязкова паспрабаваць, таму што, ну, рэальна прышпільна.
Вось у маіх нататках написано Madrunner VR, гульня, якая спадабаецца твайму баце, калі ты скуф. Вось гульня гэта хуйня Cyber Interactive, который я не ебу, просто яна была адным з спісаў, якія я глядзеў, тыпу што абавязкова трэба паглядзець. Вось і як не дзіўна, яна мне ніхера не спадабалася, таму што зноў-такі, калі магчыма запускаць праз лінк, можа быць, яно працуе нармальна, а ў аўтаномным рэжыме яно ўсё, як мінімум, перад тым, як ты попадаеш на ўзровень, табе трэба 4 хвіліны яго грузіць. Вось, і ты просто глядзіш на тое, як у цябе там просто экран загрузкі. І ўсё, больш нічога. Гульня пачынаецца з таго, што табе трэба памяняць кола на сваім запарожцы. Вось. Ўсё, што пра яе трэба ведаць. Я ніколі не гуляў ні ў адзін Madrunner, нічога пра гэта не ведаю. Вось, я яе скіпнуў, вось, але здаецца, што рынок вось такіх гульняў, ён вельмі моцны, таму што, ну, тыпу, яна медытатыўная. Кароче, маё каханне... Мне сябр, ён любіць гэты ўсе еўратрак-сімулятары і танкі. Бля, ён скуф. Ну так. А яшчэ, мне здаецца, гэта ён ажаніўся, не так даўно яго нарадзілася дзіця, і яны там так даўно. Год 5. Год уже? Год 5? Ого. Як хутка ляціць час. Я ў Польшцы быў, ён тады ажаніўся. Кароч, маё каханне, тое, што забрало маё сардэчка, гэта 11 Table Tennis VR. Гэта настольны тэніс, вось, які адчуваецца рэальна як вось тыпу сапраўдны настольны тэніс, у якім ты можаш супакойна зарубіцца са сваім... Літаральна звычайны тэніс? Гэта літаральна звычайны настольны тэніс. Чувак, але ён нахуй такі вясёлы, і я не ведаю, гэта просто дупа нейкая. Я з такім задавальненнем у яго гуляю. Вось учора была тусоўка, ты мне прывёз другі шлем, вось, і мы учора рэзаліся, і сёння раніцай з дзяўчынай рэзаліся ў 11 Table Tennis. Ну тут, здаецца, табе трэба... Я гляжу скрыны, гэта просто, тыпу, тэніс. Так, але, чувак, тэніс, ну, тыпу, гэта рэальна сімулятар, які сімуліруе яго, ты адчуваеш, па-першае, гукі вельмі выдатна зроблены, па-другое, вось, усе гэтыя штукі з тым, як ты адбіваеш мячык, тыпу, у цябе ж ракетка, ў гэты момант яна вібруе, літаральна адчуванне такое, нібыта ты вось б'еш па гэтаму мячыку. І на Ютубе ёсць відэа, дзе людзі, якія ніколі ў жыцці не гулялі ў настольны тэніс, 30 дзён гулялі ў 11 Table Tennis, станавіліся за рэальны тэнісны стол і пачыналі гуляць сходу. То бок, яно рэальна сімулюе. Прикольно. Ну вось. Але мне звычайна не падабаецца. Ну, вось, калі звычайна не падабаецца, тады, мне здаецца, не тваё. То мне вогуле, тыпу, ніякі від спорту не падабаецца. Ну, слухай, гэта просто... Што хачу яшчэ паспрабаваць? Існуе Dungeons of Eternity, гэта сімулятар таго, як вы з сябрамі ходзіце па падзямеллях біць мобаў. Бля, калі я не памыляюся, то гэта менавіта тое, што я хацеў табе прапанаваць. Так, але у яе вось гэта адна з тых гульняў, якая не маюць мультиплеер на... Так. Да, і яе трэба набываць за фул прайс, і вось я пакуль я яе спампаваў, я хочу паспрабаваць яе ў адзіночным рэжыме і паглядзець, як оно, і ці што набыць і ўжо ташчыць кагосьці, каб гуляць у гэта ўсё. Ну і плюс так, Димео да сіх не гуляў. Блин, я не ведаю. Можаце пайсці на канале у Гомзіка ёсць відэа аб тым, як мы з ім загулялі партыю Димео. Мне, ну, тыпу, так, яна прикольна паспрабаваць некалькі мап прышпільна. Але ў той жа момант, як толькі ты паспрабуеш усіх персанажаў, калі ты паглядзіш усе іх скілы, ты такі, ну, я зразумеў. Тыпу, ты не адчуваеш ніякага прагрэсу ў гульні, ведаеш? Тыпу, ўсё, што табе даюць за пройдзены ўзровень, гэта экспу, за павышэнне якой табе там нейкія там шкуркі на твае рукі, якія ты, ну, тыпу, якія ты бачыш у экране, тыпу, нейкі там пальчаткі, ці у твайго аватару будзе новая маска, ці новы скін нейкі на твайго персанажа. Вось, тыпу, такога.
што вядзе мяне да адной думкі, якую я зразумеў за апошнія 2 тыдні, пакуль карыстаўся ў актыўную кожны дзень VR-ам. Усе зараз VR-гульны, яны пра тое, што... Ну, тыпу, яны сесіённыя, усе цалкам. Тыпу, рознага роду сесіёнак, якія проста цікава парубіцца гадзінку з сябрамі, а пасля гэтага забыць пра яе там на тыдзень, на 2. Вось гэта вось зараз пра існаванне VR-у. Прышпільнага індзі да халеры, прышпільных сімулятараў да халеры. Вось я там, адна з гулень, якую я спрабаваў, гэта проста, тыпу, ты кіруеш машынай, сядзіш за страном і проста глядзіш на неверагодныя віды, якія ты там тыпу, траса, якая пралягае каля Ла-Маншу. Вось такія рэчы. Ну, тыпу, гэта нешта з разраду 3D-відэа на YouTube. Не, там ты ўсё ж такі кіруеш, і там ўсё ж такі ёсць нейкі геймплей. То ты можаш кіраваць. Так, вядома, тыпу, у цябе фізічная машына і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, і яшчэ вельмі моцна хачу паспрабаваць, можа, сёння гэта зраблю, існуе гульня сімулятор гольфа, ад якой таксама ўсе вельмі моцна ссуцца са словамі «А я не ведаў, што мне падабаецца гольф». І я такі, можа, і я не ведаў, што мне падабаецца гольф. У цябе нейкія старческія гульні? Нет, просто, слухай, теннис, гольф. Хочацца паспрабаваць. Далі такі, бля, крыкет, пацаны, рэч. Дарэчы, вельмі можна крыкет паспрабаваць. Вось, ну і там, здаецца, Blade and Sorcery таксама паспрабую хутенька. I don't know, what is it? Гэта сімулятар фэнтэзійны ўсяго з тыпу ты можаш махацца на мячах, і гэта проста якось існуе Бонлаб, якая проста лабараторыя. Пачакай, мне падаецца, я ведаю. Ты ведаеш, таму што ты хутчэй за ўсё бачыў 300 мільёнаў тыктокаў з Blade and Sorcery. Я ведаю, таму што я ў іх гуляў. І гэта вельмі... Вось, у мяне гэтая гульня выклікала... Карацей, ты там заходзіш на карту, і тыпу, у цябе там ёсць нейкія NPC, якіх ты можаш забіць туды-сюды. І у мяне гэтая гульня выклікала адчуванне, быццам бы па-за шлемам нехта стаіць. І скіп-пуп-пуп. Я ўвесь час такі оп. Добра, нікога няма. Ну, слухай, насамрэч, да, ёсць такое, што нешта незвычайнае адбываецца, калі ты стаіш у VR-шлёме, а потым узгадываеш тое, што побач з табой можа нехта знаходзіцца, і табе проста стрёмна. Так. Вось, усе яшчэ вельмі моцна ссуцца кіпнем ад Resident Evil 4 у VR-ы. Але я такі, тыпу... Струк ведае. Просто я ўжо, ну, тыпу, звычайны Resident Evil не вельмі-то моцна і люблю. Ну, акрамя Gun Survivor, які ў мяне быў на PlayStation 1. Я не ведаю, я паспрабаваў некалькі VR-гульняў, я такі, не. Я кажу, просто трэба ў сімулятары, які ісці. Калі табе падабаецца. Я выключна вось... Ты мне ўчора VR прывез, я яго паглядзеў, што ў цябе усталявана, а ў цябе не усталявана ніводнай гульні. Ну так, таму што... Просто ніводнай. Так, таму што гэты VR на 64 гігабайта, і ў мяне там быў Аркейн. Ну, у цябе 40 гігаў вольных на ім было. Ну, вось 20 гігаў Аркейна, а да гэтага, там былі гульні, блядь, я іх просто выдаляў, таму што яны мне не трэба былі. Я чаму яны будуць ляжаць? Не ведаю. Я, буду спрабаваць, пакуль табе VR не трэба, мы будзем гэта спрабаваць у кампаніі і гэтак далей, і гэтак далей. Свісні, калі трэба, будзе аддаць. Ён мне будзе трэба на якім-небудзь першым крупным маштабе ад майго роднага гуку. Ну, вось, да, я спробую, я буду як мінімум глядзець «Лодара пярсцёнкаў». Так, бо у фільме ёсць вельмі шмат цёмных момантаў, якія на сваім тэлевізары я хер разгляжу. Я бы, ведаеш, што хацеў, можна, існуе ж версія 3D, і цікава было б спампаваць версію 3D і падсунуць іх агучку туды, каб вось кайфануць паўнавартасна. А ты спрабаваў VR фільмы? Мне не спадабалася. Што, VR Pikmin, што? Фільмы.
Як толькі у мяне VR Ну, з'явіўся... у плане 3D VR. Так, як толькі у мяне VR з'явіўся, я паспрабаваў паглядзець на ім мсціўцаў у 3D. Да, таксама. У мяне вельмі дзіўная рэч, таму што ў мяне просто ў адзін момант я заўважыў, глаза сходзяцца. Ну, можа. Дарэчы, крыпёшка, гэта крыпёшка Лёша IT-барады, як я разумею, да? Так. Мне здаецца, яна падыходзіць толькі Лёша IT-барадзе і табе. Ну, так, таму што у нас няма патлаў. Не, у мяне учора, акрамя мяне, яшчэ 3 чалавекі было дома, і там больш-менш падышло аднаму. Вы просто, блядь, не крыварукі. Не. Ну, просто ты бачу, я пры табе яго апраную, ўсё было цудоўна. Так, чувак, але калі ты гуляеш у той же самы тэніс, калі ты рухаешся, ён ну так, яна не прызначана для таго, каб ты рухаўся. Яна не прызначана для таго, каб ты гуляў. Ну, цалкам, магчыма, так. Ці вельмі моцна зацягвае яе. Ну, так усё роўна расцягваецца. Типу, яна не ведаю, карацей, я гуляў у нейкі сімулятар меха. Да, я бачу. Ну вось. І у ім было ўсё нормально. Там таксама трэба было рухаць галавой. Но ты ўсё роўна сидзячы яго гуляеш. Не, стоячы. Ну, у плане ты не рухаешься, ты не потым я яшчэ спрабаваў ваенны сімулятар таксама. Не хапае ў жыцці ваеншчыны, да? Вось. Я не памятаю назву, але таксама прышпільны быў. Ну, кароч, вынікі. Я не ведаю, ці трэба набываць Oculus Quest 3. Вось, таму што пакуль ўсё, што выходзіць на Oculus Quest 3, выходзіць на Oculus Quest 2, акрамя 2 гулень, якія я заўважыў, астатняе ўсё цалкам нарм. Вось, і тое іх адаптавалі, каб яны запускаліся. Ну, гэта ж розніца выключна дзеля таго, ну, там же трэба знешняя камера, гэта па-першае, калі табе трэба AR-тэхналогія. Так, ці калі, я не ведаю, у цябе вельмі дзіўная будова твайго чэрапу, і у цябе вочы на вельмі дзіўнай дыстанцыі. Бо, напрыклад, у Oculus Quest 3 толькі 3 ўзроўні рэгуліроўкі. 2. Ой, 2. У другого, да. Так. Толькі 3 ўзроўні рэгуліроўкі. А ў тройкі і 3S там ужо вольны. Ну, так. Вось, мне здаецца, гэта клёва. Гэта прышпільна, так. Ну, вось, буду сачыць, не ведаю, колькі гэта ў мяне прыцягнецца, але буду прыносіць, спадзяюся, нейкія навіны з гэтай галіны, але хутчэй за ўсё па старым гульням, якім год пад сраку. Тыпу Eleven Table Tennis VR, які выйшаў больш за 5 год таму. Ці Beat Saber таксама больш за 5 год таму. Зато гэта гульняў нармальная аптымізацыя. Вон лап не дрэнная. Ну, такі мы ж размаўлялі пра яе. Ну, так. Ну, тыпу, кажуць, што яшчэ Walking Dead нармальны, але, тыпу, мне нешта Месіць Замбарэй такое струк ведае. То бок Arizona Sunshine табе не. А што гэта ўвогуле? Ой, гэта, мне падаецца, адна з самых папулярных гульняў на VR. Гэта бачу, Arizona Sunshine. Ось. Другая частка, кажу, так само прышпільная. Ага. Ну, не ведаю, могу зараз паспрабаваць там можна. Да, ты ж, слухай, вось што дзіўна дагэтуль, там, напрыклад, у мяне быў Xbox 360 прашыты. І калі я як бы прайшоў там 2 тайтлы умоўна, мне стала не цікава праз тое, што ўсе гульні ты дабываеш просто так. Няма, вось ведаеш жа гэтага адчування, што ты на яе патраціў шмат грошай і цяпер павінен у яе неяк паглынуцца. І ты іх вельмі хутка дропаеш, нешта новае спамповаеш і гэтак далей, і гэтак далей. Але ў VR гэта пиздец як прышпільна, таму што ты кожны раз у новым экспірыенсе. І гэта кожны раз вось просто нанова ты ў гэты наратыў уваходзіш, таму, канешне, да, так, прышпільненька.
Здаецца, вось у гэтым самае моцнае адрозненне. VR 100%, мне здаецца, у бліжэйшыя годы не вырасце ў буйную індустрыю. Мне падабаецца, калі толькі гэта ўсё пачало з'яўляцца, все-таки VR гэта будучыня. Так. І вось зараз усе гэтыя годы ўсё яшчэ магнум опус VR, гэта Half-Life Alyx. Не, 100%, чувак, 1000. Гэта вось тая гульня, якая на 100% раскрывае ўсё тое, што для чаго VR задуманы. Тыпу, гэта гульня, для якой трэба паўнавартасны пакой для гульні. Фу. Ну, не ведаю, фу, не фу, але... Тыпу, дядька, паўнавартасны пакой для гульні і... Ну, мне падаецца сэнс VR у тым, што ты, тыпу, можаш у любы момант апрануць шлем і незалежна ад твайго асяроддзя пагуляць. Але яно так не працуе. Ну, вось. Я не ведаю. Маё меркаванне наконт VR, калі у вас няма тэлевізору, і вы хочаце глядзець фільмы ў добрай якасці, набывайце Oculus Quest 2. Двойку вы уже не набудете, набывайте тройку, и она не так шмат и каштует. 500 евро. Где, блядь, 400? 500 евро? Чувак, добро, топа-центрас. Зараз зайдем. 500 евро, 499 офіційний кошт ягоны. Тройки. 3S. Да, не тройки, не 3S. Я про 3S говорю, нахуй тебе тройка зараз. Чувак, блядь, ты ж не казал про 3S. Ну, бля, пробачьте, что я сказал, забыл додать S у концы. Кошт 649 евро за третий квест 512, 128 гигабайтная версия 3S каштует 399 евро. Ну. Як бы можна заўжды зайсці на дядька, аўтарычку. А знайдзі мне... Ну, добра, на аўтарычку. А ці шмат ты на аўтарычкі зараз другога квеста бачыў? Усё заваленае, усё, чувак. Ты толькі у аднаго прадаўца знайшоў другі квест. Ну, не трэба, блядь, ўжо пиздзець. Я колькі пытаўся знайсці, я у 4 прадаўцоў глядзеў другі квест, яны мне ўсе адпісалі то, што яны скончылись. Я не ведаю, чувак, я свой гэты квест набыў за 4 хвіліны на скільбю. Не ведаю. Вось так просто. Это было першае 128 гигабайт, квест 3, 379 евро. Ты на скільбу глядзіш? Это я гляжу на геймруме. Ну, ўсё роўна, тыпу, 20 евро розніцы, таму... Я за то, я ўсё яшчэ голосую за то, што... Ты ніякі шлем не возьмеш за больш танную цену. Жоднага шлема не існуе. Это квест 2. Ну вось табе з ходу 210 евро. Что? 195 евро, 199 евро. Что ты глядишь? Блядь, MetaQuest 2. Блядь, дядька, ну ты пишешь, это ж перекупы ў большасці сваёй. Веду, якія гэта перакупы, калі... Ну ты заходишь, а у іх там прайс, блядь, на все квесты. Вось, чакай. Я зараз для цябе просто запушчу гэтую, где тут share screen. Ну зараз добра, гэта я баршчану з улікам таго, што выходзіць тройкі, будуць все пазбаўляцца ад другіх квестаў. Да халеры іх, вось, блядь, з усімі гэтымі... 290 евро. Да, і тыпу, ну, гэта 290 евро за 128. Ну. Его. Дакінь яшчэ 100 евро на будь 3S, новы. Ну, так. Ну, все роўна, тыпу, калі ты не хочаш праёбаваць гэта... Ну, так, але ж, дядька, ну, бля... 200 евро ёсць. Давай не забываць, што гэта аўтарычка. Невядома, як ім карысталіся, што з ім было. Ну, ты ж ведаеш, наколькі гэта ўсё з гэтым... З VR-ам, з іх лінзамі, гэта ж... масакра. Ну, магчыма. Можа, мне просто пашчасціла, таму што я браў квест, які... Ну, я кажу, я ў адзін момант з табой, ты нават памятаеш тое, што я браў у афіцыйнага, ну, у афіцыйным магазине, ну, і мне сказалі, што не, у нас іх няма болей. Ну, так. У выніку атрымаў бясплатна. У выніку атрымаў бясплатна ад дзядзькі і барады, дзякую яму вялікі за гэта.
Вось так. Факт. Що, можна гэта сканчаць разгонныя часткі? Не, слухай, я ж пагуляў у гэты Pass of Exile 2. Да, ты яго нават пастрыміў. Я яго нават пастрыміў на Тадеуша Падкасцюшкіна, аднаго чалавека, дзякую яму вялікі, што быў са мной увесь гэты час. Вось. Што я магу сказаць? Жанр дыяблоідаў памёр. Цяпер гэта паэблоіды. Вось. Бо Pass of Exile у сваім ранішнім доступе, калі хто не ведае на дадзены момант, ідзе ранішні доступ, які вы набываеце за 25 евро, калі я не памыляюся. Вось, вам даюць за гэты кошт данатную валюту. Данатная валюта марнуецца выключна. Яе хапае на тое, каб вы набылі сабе сумкі карацей, слаты ў інвентар. І пры гэтым, там няма ніякага pay-to-win. І ў ёй контенту у ранішнім доступе значна больш, чым у Diablo 4 разам з DLC. DLC, дарэчы, у Diablo каштуе па 40 евро. Вось, DLC, бля. А Pass of Exile 20 евро, ранішні доступ, але гэта пакуль што ранішні, будзе яшчэ адкрыты доступ. Што сказаць, гульня можна... просто будзе як з першай Pass of Exile. Так, яна тада выйшла, трэцюю Diablo нагнула, і зараз выйдзе з ранішняга доступу яшчэ. Але калі яна выйдзе, там просто будзе столькі контенту, што хуй у ім разбярэшся. Хацеце ўкатвацца, хутчэй за ўсё ўкатваецеся зараз. Не, дядька, ты ж ведаеш гэту тэму, чаму другая Diablo... чаму другая поя ўвогуле з'явілася? Ну, як адказ просто на тое, што выйшла трэцяя Diablo, усе былі незадаволеныя і стылем. Я пра другую пою. Другая поя? Не ведаю. Другая поя выйшла з-за таго, што першая поя стала перанасычана контентам. Спачатку яна просто задумывалася як нейкія тыпу новыя механікі, але вырашылі, што лягчэй просто стварыць новую гульню. Вось, і зрабілі другую пою. Так. Сапраўды факт, чувак. Гульня мне спадабалася, шчыра кажучы, але вось білдабудаўніцтва ў ёй гэта просто навука цэлая. Можна гэта на стрымах глядзець просто як людзі руйнуюць сабе персанажаў. Так, я зруйнаваў аднаго персанажу сабе, я нават не зразумеў як, я такі добры. Рэспектніца ніяк нельга? Можна, але я не ведаў, чаму менавіта ён зламаўся. Ты можаш адкаціць свае скілы, ты можаш все адкаціць, але калі ты там, не ведаю, прадаў нейкую шмотку, перад гэтым не праверыў новую, ты такі пуп-пуп-пуп, а куды дзеўся ўвесь урон? Чаму мяне забіваюць? Такі, Вось, я ў выніку стварыў новага персанажу. Я ўжо шмат часу, мне падаецца, тыдзень ці два нават не гуляў яе. Але пры гэтым так, слухай, я такі, гэта гульня значна лепш, чым... Я нічога тут новага не скажу, бо было вельмі шмат ужо аглядаў на другую пою. Вось, але тыя ж самыя босы значна цікавейшыя ў другой пое, чым у Diablo, бо, напрыклад, у Diablo звычайныя босы, акрамя Убер Ліліт, яны нічым не адрозніваюцца ад, не ведаю, ад нейкага элітнага босу, мобу. Вось, а у другой пое ты такі, стыль. І яны ўсе, тыпу, такія прыгоженька намаляваныя. Вау, прыгоженька. Вось. Гэта што пое. Калі вам падабаюцца такія гульні, то не марнуйце час, ідзіце, гуляйце зараз. Вось, вам спатрэбіцца. Ілон Маск нават намагаецца ў механіках разабрацца да сіх. На персонажы 89-го ўзроўню. Ёбала, блядь. Карацей. Што яшчэ? Я сабе падарунак зрабіў. Вось такі. Як яны? На Новы год. Цудоўна, слухай, я ў іх і ў залю хожу, я ў іх просто па вуліцы ганяю, вельмі зручна, вельмі якасны гук. Вось. І я вось зараз гляджу на вось гэтыя вось, гэта калі што, гэта... Самая танная аўдыатэхніка, якая нам падыходзіла для запісу на той момант. Аўдыатэхнік ATH M20X. Можа, каму трэба, напішыце, не ведаю, аддам. Мне трэба, таму што ў маіх провод перабіўся. Не паебаць. Слухачы уперадзі ўсяго. Я хачу сабе унутрыканальныя маніторы і нейры для запісу, таму што вось гэта ўжо, чесна кажучы, запорхала, так на бушку давіць.
А мне гэта не. Я ў іх занимаюсь вось там літаральна 1,5 гадзіны. Я ніякага дыскамфорту ўвогуле не адчуваю. Вушы не пацеюць? Вушы не. Ну, тыпу, яны ўсе мокрыя, але гэта не з-за таго, што я спатнеў. Ну, не з-за таго, што у іх спякотна. Скажем, назовем гэта так. Бо ну я зараз сяжу, то мне комфортно падаецца. Я не ведаю, я ушай просто не адчуваю. Я просто здавіла мне там. Вось неяк так, вось такія навіны. Не, слухай, я іх просто так не аддам. Давай разыграем. Трэба што-небудзь. Калі будзе 1000 подписчикаў на YouTube, вось. Николи. Так, Николи, блядь, гэта што за слово, Николи? Карацей, ты... Тое, што кажа твой кореш наркоман. Ты мне такога яшчэ не казаў. Ну, добра. Не ведаю, 1000 подписчикаў на YouTube і сярод каментатараў пад гэтым відэо. Нібыта пад гэтым відэо ты 1000 назбіраецца ўжо. Ну. Што, блядь, я не аб гэтым. Выключна сярод каментатараў пад гэтым відэо. І выключна тады, калі на канале будзе 1000 подписчикаў. Так што яны застаюцца ў мяне. Вось. Неяк так, такія вось навіны нашы маленькія. Нашай маленькай нівы. Шо, давай. А ці наша яна? Давай, гэта як бы навіны адбыліся, быў сес, з якога мы амаль навіну не ўзялі. Бо маленькі спойлер, магчыма, мы абмяркуем сес на наступным падкасце. Факты. Калі ўсё атрымаецца. Бо будзе чалавек, які ў гэтым нешта разумее. Да, адрозненне ад нас. Ну, але я бачу, там паказалі мастурбатары з-за шыі. Нарэшце, блядь, ваш штучны інтэлект будзе карысным. Ну так. Да, хутчэй за ўсё каштуе вельмі да халеры на дадзены момант. Магчыма. Але навошта, калі ёсць мастурбатар для Зельды? Я пра котку сваю падумаў. Не думай. Рабі. Вось. Ладно, тут зараз розныя слівы адбываюцца, як і заўжды. Вось, у нас год сканчаўся тым, што у нас была пачка сліваў пра другі Switch. Так, вось, і адно з іх гэта тое, што Microsoft плануе актыўна падтрымліваць Nintendo Switch 2 і выпусціць на платформе, па-першае, Halo Master Chief Collection. Гэта магнум опус стрылялак ад Microsoft, вось, і Microsoft Flight Simulator. Вось, таксама яны могуць з'явіцца яшчэ і на PS5. Вось. Таксама 10 ў чэрвені плануецца, па словах інсайдераў, што выйдзе TS4 Oblivion Remake. То бок гэта... Вось цікава, што тут незразумела ремейк ці ремайстер, таму што, магчыма, гэта будзе проста падцягнутыя тэкстуркі. Мне падаецца, што гэта будзе проста падцягнутыя тэкстуркі. Падцягнуты штучны інтэлект, кароч, ну, тыпу, як кажуць, на безрыб'е, але пакуль чакаем 6-ю тэст, прайсці 4-ю можна насамрэч, таму што яна ахуенна неверагодная. Да сіх лічу, што лепей, чым Skyrim, можаце кідацца ў мяне сваімі анучамі, мне... Ай, ну, дядька, господи, гэта як і ўсе такія, вау, Маравін такая прышпільная гульня, пайду пагуляю, гуляю 20 хвілін, такія, бля, як? Я табе кажу аб тым, што, типу, у сучасных рэаліях гэтыя ўсе старыя гульні, яны адчуваюцца вельмі не вельмі. Магчыма, не ведаю, просто я б кайфануў у Oblivioне з задавальненнем. З графікай Skyrim. Ну, нават не ведаю, да. Што, он так не гуляў бы у Oblivion з яго графікай на дадзены момант. На PC-версіі можна усталяваць да халеры моду, ён нармальны будзе, якія там і... Ну, як заўжды з усімі гульнямі беседкі. Тыпу, гэтая гульня пачынаецца нармальнай толькі тады, калі яе адрамантуюць самі гульцы. Калі там знікаюць загрузкі кожную хвіліну. Ну так. Вось, што яшчэ? Чакаецца, што ў красавіке будзе Doom the Dark Ages.
яшчэ адно гэта спінна-мазгавы шутер, як кажуць, чаму бы і не. Ён выглядае вельмі сакавіта, я б сказаў. Ну, як і ўсе апошнія Doom і Doom Eternal, усё, што як бы яны на свой час і першыя Doom таксама былі прям якаснымі гульнямі. Усе, дарэчы, у VR зараз таксама ссуцца з трэцяга Дума ў VR. Ёсць трэці. Трэці гэта ж які прям хоррор, так? Ну, там такі, да. Кароче, не ведаю. Я ў Doom ні ў адзін апошні не гуляў, вось, і мне неяк не асабіста цікава гэта ўсё. Вось, таму... Што яшчэ? На восень. Gears of War, E-Day... Ніводны Gears of War не гуляў, не збіраюся, мне ўсе гэта намацаваныя... Ну, типу, сесть неяк і пачаць іх праходзіць адзін за адным. Але я ў той жа момант такі, ну не ведаю. Можа, яно і не трэба. Яшчэ The Outer Worlds 2, гэта... Мне здаецца тое ж самае, што і першы The Outer Worlds будзе. Не ведаю, я не ёсць The Outer Worlds першы, мы пра гэта не так даўно размаўлялі, і яксці не. Вось, Call of Duty 2025 і Fable. Вось, мне здаецца, з... Слухай, пачакай, нейкі дзіўны ўброс, улічваючы тое, што ў 2025 годзе яны хочуць, каб выйшаў Gears of War E-Day? Ну... Магчыма, да, зноў такі чувак, мы з табой абмяркоўваем сліў інсайдера, які тыпу кажа, нават калі уявіць, што гэта ўсё сапраўды зараз распрацоўваецца і выйдзе, таму што таго ж самага там TS4 Oblivion Remake ніякага не анансавалася. Вось, ну там зразумела, што будзе нейкі Call of Duty. Зрабіць лягчэй, чым гульню з нуля. Давай шчыра. Вядома. Кароч, адзінае, вось, дзве рэчы мне тут з гэтага ўсяго цікава, гэта Oblivion Remake і Fable. Вось. Таксама нібыта Xbox атрымае порт Final Fantasy 7 Remake у 25 годзе і таксама выйдзе Final Fantasy Rebirth у 2026. Ну, як і казалі, эра эксклюзіваў скончваецца па крышачку. Так, адзінае, што адзначае інсайдер ва што я веру на 100%, тое, што усе эксклюзівы Microsoft будуць часовымі і пасля некаторага часу усе выйдуць на астатніх пляцоўках, як гэта было ў апошні час з усім гэтым. Так. Магчыма, нават мне здаецца, што будзе як там з некаторымі умоўнымі гульнямі, якія там толькі пару тыдняў вісяць у Xbox як эксклюзіву, а то потым ужо выходзяць і як бы вось неяк так. Тут была, дарэчы, даволі цікавая не навіна, хутчэй артыкула Джейсона Шрайера наконт таго, што па даследаваннях саміх распрацоўшчыкаў гульняў, калі гульня выходзіць у геймпасе, нават на іншых пляцоўках яна збірае нашмат меней продажай. Вось, яе вельмі шмат спрабуюць праз геймпас, некаторая частка праходзіць, але... Чаму? Ну так. Вы даёце магчымасць не набываць гульню за фул прайс, а набыць падпіску за 10, 20 евро. У той момант, калі у вас гэтая ж гульня будзе па фул прайсу каштаваць 70 евро. Цікава, чаму людзі не набываюць гульні? Вось, і, канешне, эканоміка ў іх вельмі дзіўная, таму што яны ж размяркоўваюць прадавацца ў гэты момант, і, канешне, да. Хочацца прадавацца, не выходзіце ў геймпас? Ну, там такая тэма, што яны хутчэй выходзяць у геймпасе праз тое, што яны хочуць атрымаць дадатковую аўдыторыю, якая будзе там заўжды гуляцца ў гэтую гульню, праз 2 месяцы яна з геймпаса сыдзе і потым яны пойдуць яны набываць. А ў чым праблема адразу тыпу гульню выпускаць у продаж, а праз год-паўтары выпускаць яе ў геймпас? Ну, падобная фінансавая мадэль не пасуе самім Microsoft, якім трэба прадаваць падпіску ў геймпас, а верагоднасць таго, што чалавек набудзе падпіску нашмат болей, калі гульня ў дзень рэлізу будзе ў геймпасе і толькі там. Не звязваюце з Microsoft, але ў той жа момант Microsoft адна з крупнейшых пляцовак. Ну так. І магчыма, вы пад ёй? Да, ўсё, што мы ведаем, што
Xbox цяпер гэта ўсё, усе пляцоўкі і гэтак далей, гэтак далей. Вядома, што яны ўжо распрацоўваюць нейкую кансоль мабільную і хутчэй за ўсё. Усе хутчэй за ўсё распрацоўваюць нейкую партатыўную кансоль, і Xbox, і Sony. Ну так, ось. Так. Sony там ужо неверагодна ебе со сваім PS Portal, які там адносна недавно сталі набываць простое, нават калі у тебе няма пятай плойкі, набываеш сабе самую дарагую подпіску. Да, дарагую. Ну, самая дарагая подпіска каштуе 25 евро. Типу, на якую гэта даступна, і типу і гуляеш у тыя эксклюзівы, якія ты хочаш пагуляць. То бок 250 евро плюс 25 евро у цябе ёсць асноўныя эксклюзівы Sony, якія ты бы вось хацеў паганяць, магчыма. Калі табе падабаецца стэлс у траве. Вось. Я не ведаю, што да гэтага ўсяго дадаць. Неяк веры ў Microsoft хуй ведае. Магчыма, хутка пойдзем гуляць на PC. Слухай, у Microsoft вельмі дзіўная сітуацыя з маркетингамі і гэтак далей, бо, напрыклад, той же Indiana Jones не, типу, вельмі неблагая гульня. Да, цалкам. Вось, але пры гэтым, ну, типу, у яго не было ніякай рэкламы. Дзіўна. Чаму? Вось. Хутчэй за ўсё Microsoft зараз просто крышачку будзе сыходзіць з гэтага, ведаеш, здымаць себе статус манапаліста, вось, і выпускаць гульні. Ну, грошы бяруць сваё, тыпу, яны хочуць зарабляць грошы, яны будуць іх зарабляць. Ну, і гэта атрымліваецца. Ну, так, як бы ўсё кепска не было у гульнявого падпадзела, якое распрацоўвае кансоля, хаця не сказаць, што ў іх там сапраўды ўсё кепска. Не так добра, як у Nintendo Switch, не так добра, вядома, як у PS5, як яны, як платформа сябе адчуваюць, але гульні яны прадаюць даволі добра. Вось, я думаю, што хутчэй за ўсё майкрасофтаўская кансоль, вось гэта карманная нейкая умоўная, она будзе распрацавана з якім-небудзь Asus'ам, накшталт таго, што робяць ROG Ally ці іншыя кансолі. Плюс там яшчэ і Steam завязе падтрымку SteamOS на ўсё, што толькі можна, таму што гэта Linux, і ну, SteamOS уже з'явіўся на кансолі, калі я не памыляюся. Таксама Asus'a. Так. Я з гэтага ўсяго больш за ўсё чакаю, пакуль падтрымка SteamOS з'явіцца на самім Xbox'е. Вось. І можна будзе танненька набываць гульню ў Steam'е і ставіць гэта ўсе. Там, дарэчы, я вось так не так даўно сядзеў, учора, мне здаецца, раніцай я заходзіў на Reddit, і я просто падпісаны на ветку з SteamOS-ам. Вось. І што даволі цікава, яны там такія, тыпу, вось, ты ж ведаеш, што у Xbox ёсць рэжым распрацоўшчыка, і там можна накатаваць нейкія аплікацыі. Там чувакі запусцілі Linux, і яны такія, тыпу, вось, можна паспрабаваць запусціць SteamOS зараз. А у сваёй сутнасці Xbox гэта просто, ну, гэта пекарня, якая працуе як бы вось з усім гэтым. Таму цалкам магчыма, і можна будзе гэта. Не трэба будзе прашываць Xbox, каб ставіць пірацкія гульні, можна просто накаціць SteamOS будзе, магчыма. Наўрад ці, бо, типу, навошта гэта Microsoft? Так, наступная навіна, новы піздарэс у TikTok. Вось, ByteDance сказалі, што яны могуць адключыць сервіс TikTok у США ўжо 19 студзеня. Вось, таму што хутка Верховны суд США будзе разглядаць справу, якая будзе, ну, цалкам вызначаць лёс платформы. На дадзены момант у США больш за 170 мільёнаў карыстальнікаў TikTok, а платформы і СМІ заяўляюць, што блакіроўка стане ударам па свабодзе слова. Вось, пры гэтым Дональд Трамп, чыё прэзідэнцтва пачнецца 20 студзеня, то бок праз дзень пасля ці што афіцыйнага сыхода TikTok, вось, абяцаў спыніць забарону TikTok. Вельмі цікава, што сам Дональд Трамп яго і спрабаваў спачатку забараніць, вось, тыпу, перабуўся, як кажуць, у палёце. Вось. Ну, гэта вельмі не вельмі для тых, хто, ну, тыпу, хто не ведае, у США вельмі добра TikTok плаціць за прагляды. Так. І вельмі шмат людзей, якія здымаюць гэтыя відэы, атрымліваюць, ну, тыпу, немаленькія грошы. Нармальныя, прям сапраўды нармальныя грошы.
І калі гэта адбудзецца, ну вы пабачыце больш відэа з бесхатненькамі у США. За ўсё. Не, ну слухай, там же 100% прыйдзе іншая пляцоўка, якая просто цалкам заменіць. 99% пайдуць просто ў Instagram Reels. І ўсё. Тыпу для США нічога не зменіцца. І Цукерберг будзе вельмі задаволены. Я не упэўнены, дядька, я вельмі не упэўнены. Ай, ну божух, ну чувак, это будзе як з Расіяй. У іх забаранілі там у пэўны час TikTok, і калі ты памятаеш, там пасля пачатку вайны іх стала, ну, нашмат меней, нібыта чым яны былі першапачаткова там. Вось. Некія расійскія блогеры засталіся, якія знайшлі, як пампаваць відэо TikTok, але і каментароў стала цалкам меней. Адна справа пампаваць відэо TikTok, а другая справа зарабляць з TikTok. Да, ну, зразумела, але я кажу пакуль пра юзарскі звычайны бок звычайнага чалавека, які заходзіць паглядзець відэа. Так. Вось. І як усе расейцы сышлі на той момант з TikToka у YouTube Shorts, які ў іх на той момант не быў заблакіраваны. Вось. Іншае, канешне, я не думаю, што звычайнаму карыстачу будзе розніца ў ЗША, сядзець у Instagram Reels ці сядзець у TikToке. Зараз алгарытмы, як мне здаецца, прыблізна і там работаюць аднолькава. Ну, для мяне Instagram Reels гэта нешта, ведаеш, тыпу, гэта просто твоя фотка ў Інстаграме просто расцянутая крыху. Ну, бо большасць таго, што я бачу ў Instagram Reels, гэта тое, што мне кідае божык. Вітаначкі, паважаны. Так. Гэта тое, што я хутчэй за ўсё ўжо бачыў у TikToке некалькі дзён таму. Можа, таму, што ты болей карыстаешся TikTokом, а калі б ты болей карыстаўся Instagram. Ну, я табе кажу аб тым, што гэта той же самы контент, просто з спазненнем. Разумееш? Ну, калі ва ўсіх зменіцца асноўная пляцоўка, ну, больш стане так. Ну і плюс Instagram-інфлюенсінг прыносіць таксама не меней грошай, чым прыносіць TikTok. TikTok плаціць за прагляды ў Амерыцы, але калі ты прамацоўваеш сваю Instagram-старонку, ты там можаш таксама прадаваць рэкламу і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, дарэчы, я пераскачу праз навіну просто пра гэта. Адзін з карыстальнікаў Reddit заўважыў сваю выяву ў рэкламе Мета пасля выкарыстання нейрасеткавага фільтра. І там ёсць вось сапраўдны скриншот, дзе вось топы твар чалавека, і ён там мераюць нейкую вопратку. І мне здаецца, вось у гэтым будзе наша будучыня, таму што рэклама стане цалкам персаналізаванай, яе будзеш бачыць толькі ты, вось, і ты там будзеш там я і мой новы Xbox. Вось я гуляю ў God of War на Xbox, бачыце, таму што нейкая ёбала, якая запускала рэкламу, не ведае, што God of War гэта эксклюзіў PlayStation 5. Вось такое будзе. Я з Gears of War перепутаў. Ну, ты ж яйкі, як кажуць. Вось. Наколькі, ведаеш, наколькі просто наконт прыватнасці нармальна выкарыстоўваць твае фотаздымкі для рэкламы ў сацыяльных сетках, якую таксама бачыш толькі ты, але ўсё роўна хацеў бы ты бачыць свой твар у рэкламе. Я б не хацеў бы бачыць свой твар. Не глядзі ў люстэрка. Тады падкаст мантыруеш ты. Не, дзякуй. Мета аслабіла мадэрацыю контенту. Цукерберг сакраціў каманду мадэратараў. Вось. Асабліва гэта кранулася пытанняў іміграцыі і гендераў. Вось. Што не так? Што змянілася? Трамп прыходзіць да ўлады. Вось, і калі раней Facebook болей падпарадкоўваўся таму, што адбываецца ў адміністрацыі былога прэзідэнта, зараз яны вымушаны адаптавацца. Вось. Цяпер яны дазваляюць абразы людзей па гендерных і сексуальных прыкметах. Мы павернуліся ў Twitter. Там вось Чубака учора нешта запосціў якраз. Чубака выдаў базу. Так вось. Базануў. Хлопец раз на год. Да. Слухай.
адмаўленне ад халакосту і блэкфейс усё яшчэ забароненае. Што? Ну тыпу забарона на адмаўленне ад халакосту, адмаўляць існаванне халакосту, тыпу яго не было нібыта. Гэта ж бандзізм, ён жа быў. Ну так дык да. Ну, пачакай, ты жартуеш, ці ёсць афіцыйна такая херня? Ну, казаць афіцыйна, што халакосту не было, гэта прывядзе да бан тваёй старонкі ў інстаграме. Зараз афіцыйна. Ну так правильно. Ну так, вось. І блэкфейс таксама за блэкфейс можна атрымаць па шапцы. А гэта дзіўна. Ну, так. Для нас дзіўна ў Еўропе, так. А вось для іх там, здаецца, можа, гэта там праблема. Таму што гэта неяк... Ты ж не рос у Амерыцы, ты не рос у чорным квартале. Вось, ты не чорны ўвогуле, хулі ты выёбваешся. Можа, я ў душы. Ну... Дарэчы, там Вожык пераклаў «Не гразі паўднёваму цэнтралу». Вось, усім раю паглядзець. Класіка. Трэба пераглядзець класіку. Праглядзець. Вось, крыху хачу закрануць, проста мне гэтая тэма спадабалася, у тым плане, што Sony паказала канцэпт свайго парку забаў на CES. Пачакай, мы толькі што размаўлялі пра гендары. Так, тое, што гэта ўся фішка з адменай усіх гэтых равенств, неравенств, яна рухаецца чамусьці ўжо ў не той бок, у які рухалася спачатку. Падаецца, што вялікія кампаніі пачалі нешта памічаць. Што, ну, напрыклад, гэта ніяк не прыносіць даходу, а ў некаторыя моманты, магчыма, гэта нават і шкодзіць тваёй фінансавай сітуэйшн. Ну, так. Мне, ну, тыпу, таму што калі вы не ведаеце, Мета гэта не адзіна кампанія, якая адмовілася ад DI, ці як гэта правильно назваць? DEI. DEI напрамку. Так, вось. Яны, тыпу, тыя ж Amazon. Мне што здзівіла, Харлей Дэвідсон. Ну так, яны там у рэкламе просто гэта выкарыстоўвалі, вось, і нешта... Ну, тыпу, Харлей, ён жа асацыяцыя здаровы мужик у касухе. З барадой, касуха, да, з піўным пузам. Я Юля. Вось, я несу радасць. А ты? Я несу тортик. Тортик, твою мать. Як я казаў у адным з падкастаў, то што ў хуткім часе гэта ўсё пачнецца з вялікіх кампаній, якія пачнуць гэта ўсё крыху адкатваць назад у бок таго, што давайце проста жыць дружна. І не будзе ў нас ніякіх, вось ты верталёт, а я транспартір. Вось. Бля, нас пахаваюць калі-небудзь за гэта. Хто? Не ведаю, тыя самыя злобныя людзі, якія пішуць нам хуйню ў твітары. Ну, прыйдзе РГБ і ўсіх іх раскідае. Ну, да. Чыста можна ультануць, прызваць Лёшу РГБ, каб ён пашоў. Просто. Вось. Да, вось ты закрануў Amazon, вось пазаўчора атрымліваецца ўжо часткова скарачае праграмы Day, але не закрывае іх цалкам. Ну так, так. Да, яны заставілі толькі галіны, якія прыносяць прыбыль, калі я не памыляюся. Ну, яны там, але пры гэтым яны не распавядаюць, што гэта. Ну, тыпу, якія менавіта яны напрамкі закрылі. Што ім, да, прыносяць гэты прыбытак праз Day, тыпу, таму што там цалкам не зразумела. Магчыма, у іх прыбіральніца жанчына, таму што яна эфектыўна і прыбірае. Бля, чувак. Ой... Добра. Далёка мы з гэтым зайшлі. Ну, ці шеф кухар. Я, слухай, я нічога такога... Я не сексіст, калі што. Чубакі гэта распавядзі. Так, як заўжды ты кажаш, я не, але потым скажаш такое, што... Я не расіст, але... Не, я жартую, але вось... Блядь. Карацей, я лічу, што кампаніі павінны рабіць тое, што прыносіць прыбытак, а не выключна нешта дзеля таго, каб угадзіць нейкай суполкі людзей.
Карпорацыі гэта добро. Асабліва OpenAI. Бля, ён такі тупы, пиздец. Не ведаю, у мяне ўсё нормально. Яно мяне вельмі часта, ну, тыпу, у мяне усе прадукты, якія я ем, яны забітыя у яго. Вось, тыпу, КБЖУ саміх прадуктаў забіты, і я, тыпу, яму кажу, давай, калі я буду пісаць творог, гэта будзе азначаць вось гэты творог. І скидываю яму КБЖУ гэтага творога на 100 грам. І ён такі, добр. А ты сабе просто яшчэ одну банку для гэтага завёў, ці просто ў звычайную памяць дадаеш? Так. Што так? З гэтых двух варыянтаў што ты робіш? Ну, я з ім размаўляю, у мяне асобны вядома, чат ён цябе выключна для галюцыніруе. КБЖУ. Блядь, завядзі сабе банку просто. Якую банку, блядь? Я могу такі сесть на банку. Ну, окей. Ты можаш стварыць чат, які навучаны на гэтым, і ён у цябе будзе просто ў закрэпленых вісець, і ўсё. Так у мяне чат, ён вісіць з закрэпленых, у якім у мяне ведзецца толькі пра гэты размовы, і ўсё, больш ні пра што. Хуй ведаю. Ну, не ведаю, у мяне шмат такіх чатаў, і ні адзін з іх не галюцыніруе. Ну вось, і ён у мяне час ад часу выдае тое, што типу аналіз збіты, ці можаце вы паўтарыць КБЖУ у дадзенага прадукту. Кіпля. І чамусьці кожны раз, ну, типу, ён мне робіць пад канец дню, калі ў мяне апошні прыём пішчы, типу, ён робіць мне табліцу з агульным аб'ёмам КБЖУ, вось, і там у табліцы яшчэ і, типу, мінулыя дні. І я заўважыў, што ў гэтай табліцы кожны раз на гэтых мінулых днях розныя КБЖУ. Да, это не спрабаваў просто спампаваць аплікацыю на телефон. Гаўно, спрабаваў. Чаму? Я не ведаю. Я не ведаю, мне, ну, типу, яно недакладна лічыць. Ёсць аплікацыя, якая такая, типу, можаце сфотаграфаваць у наш... Не, гэта хуйня ўсё. На наш... Просто з базамі даных ёсць. Ты там вбіваеш творог і глядзіш, блядь, які табе трэба па назве, і ўсё. Літоўскі. Ну, я не ведаю, ці ёсць там літоўскі, так, короче, гэта такое. Вось, давай, да на наступны хер з ім. Вось. Sony показала канцэпт парку забаў на CES 2025. Вось. Што прышпільна, гэта VR-парк. То бок, гэта VR-парк, які працуе на... Яны просто, ведаш, комнату ў VR-чаце стварылі. Ну, вось. У парку будуць атракцыёны па Horizon і Ghostbusters. Вось. А таксама імерсіўны квест па The Last of Us. І гэта Horizon, там так ёсць жа гульня па Horizon у VR. Не, ну типу, чувак, парк. Типу, там пляцоўка, якая, типу, там сцены стаяць спецыйныя, і гэтак далей, і гэтак далей. Шмат розных трекераў, ты апранаеш VR-шлем, ты вось цалкам паглынаешся вось у гэтую прастору. Ну, типу, які працуе VR. 150 квадратных метраў. Па якім ты можаш перамяшчацца без кантролераў і ўсёй хуйні. І гэта... Гэта, типу, яны просто стварылі гэтыя VR-комнаты? Ну, VR-комнату адну яны... Ну, VR-прастору. Так, вось. Гэта просто пакуль прататып, але Sony актыўна над ёй працуе, яны ў гэтым бачаць такую будучыню, што гэта вось як VR-Disneyland. То бок, умоўна, іх можна адкрыць у нейкім гандлёвым цэнтры, там ёсць прастора, яны яе пабудавалі, ну, тыпу, засунулі туды ўсю хуйню, вось чалавек апранае PSVR 2 і ўсё. Можна гэта бегаць, страляць па дыназаўрам, вось, ці спрабаваць гэта забіць Джоэла нанова. То бок, Sony проста перавынайшлі звычайныя VR гэтыя прасторы у ТЦ. Магчыма. Гэта пакуль проста распрацоўка, прататып. Ну, памятаеш, быў гэты... Ой, дзе ты працаваў? У Магілёве, у гандлёвым цэнтры... Перакростак. Так. Там быў куток з VR-ом. Не памятаю. Ну, ось з задняга ўходу, дзе... Гэта ўжо было хутчэй за ўсё пасля мяне гэта было. Ну, магчыма. Вось, туды, куды выходзілі з задняга ўваходу паліць, вось, там стаяў такі вось нейкі аўтамат, там не быў памятаю, VR. Куды там людзі хадзілі паліць, ніхуя не памятаю. Ну, вось, карацей, гэта было. Я такі, Sony? Ну, добра. Яны, то бок, проста зрабілі нейкія VR гэтыя
міні-гульні па сваім франшызам і такія, вось у нас новая тэхналогія. Гэта трэба, з гэтым трэба ехаць на імпрэзу CES, самую крупную тэхналагічную выставу ў годзе. Добра. Дзякуй. Смачна. Ну, і як бы струк з імі, таму што далей у нас па планах новыя злівы ад Джейсона Шрайера. Вось, гэта не тое, што злівы, ён падзяліўся сваімі асабістымі прагнозамі на 25 год, то бок гэта не нейкая інсайдерская інфармацыя, а толькі ягонае асабістае меркаванне, але меркаванне чалавека, які даволі глыбока знаходзіцца ў індустрыі і ведае даволі шмат распрацоўшчыкаў і разумее, як там больш-менш усё на самой справе адбываецца. Вось. Па-першае, на ягоную думку, Nintendo Switch 2 о жах выйдзе ўсё ж такі ў 2025 годзе, а то нібыта не было зразумела. Вось. І ён лічыць, што яна стане вельмі паспяховай, але, ну, мне здаецца, гэта знаходзіцца дзесьці на паверхні, таму што яны, мне здаецца, улічылі ўсе свае памылкі, якія ў іх будуць былі праз запуск. Што там было да свіча? Я забыў, як яна называлася. Wii U. Вось. Таму што Wii і Wii U ніяк нібыта не адрозніваліся, усе думалі, што гэта нейкі кантролер, таму што яны не паказвалі саму кансоль і гэтак далей, і гэтак далей. Тут, хутчэй за ўсё, гэта будзе Nintendo Switch 2, вось, то бок будзе зразумела, што гэта працяг першай Nintendo Switch, вось, і хутчэй за ўсё гэта будуць тыя эксклюзівы на старце, якія, ну, 100% будуць страляць. Дакладна вядома, што распрацоўваецца. Што? У каго страляць? Бля, ідзі ты. Дакладна вядома, што распрацоўваецца цалкам рэмастер Breath of the Wild, які там з задавальненнем усе пойдуць перапраходзіць, таму што хутчэй за ўсё тыя, у каго купленая першая Breath of the Wild, за там $10-20 будуць докупаць просто абнаўленне, і тыпу у цябе ўжо будзе паўнавартасная гульня, каб кайфануць. А вось тут не так даўно выходзіла Tears of the Kingdom, можна паглядзець, як мір выглядаў там за некалькі год да таго моманту, як Лінк знайшоў Зельду у чарговы раз, блядь, колькі можна ўжо нешта іншае прыдумаць. Вось, кансольны рынок дасягнуў піка, а вось рынок... І Марыо такі, а што ў сэнсе? Што? Марыо? Кансольны рынок дасягнуў піка, а рынок ПК працягвае расці, таму варта чакаць больш партоў з кансоляў на ПК. Мы гэта бачылі увесь 24 год, таму што вось усё, што было, яно партавалася рана ці позна на ПК, там паказвала неверагодныя продажы. Некаторыя студыі нават пачалі кансольныя эксклюзівы нармальна адаптаваць на ПК, то бок нармальнае кіраванне і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, што б ты хацеў, каб партавалі на ПК? Нічога, таму што ў цябе няма ПК. У цябе сраны MacBook. Вось. У мяне недавно была ідэя набыць сабе ПК выключна, каб у World of Warcraft гуляць. Ну так ты ж можаш гуляць і на гэтым, на MacBook'е. У чым праблема? Дурак, бля. Так у чым праблема гуляць на MacBook'е? Што, мне пасля кожнага запісу падкасту яго выдаляць і ўсталёўваць? У гэтым плане. Ну, ты ж можаш яго на знешні дыск усталяваць. Якая розніца, адкуль яго запускаць? Калі ў цябе SSD-шка, то не абавязкова, кароче. Вось. Шрайер яшчэ лічыць, што эпоха эксклюзіваў сканчаецца. Гэта мы таксама бачылі ўвесь год. Вось, цяпер, каб купіць бюджэт, гульні павінны выходзіць адразу на ўсіх пляцоўках. Вось. Microsoft ўжо пачала выпускаць свае гульні просто дзе заўгодна. PlayStation таксама хутчэй за ўсё, як лічыць Шрайер, гэта пачне рабіць. Адзінае выключэнне Nintendo, але невядома, як гэта будзе працягвацца і як доўга гэта будзе працягвацца. У Nintendo шмат эксклюзіваў выйшла на іншых пляцоўках? Не, тыпу яны ў 25 годзе нібыта пачнуць выходзіць. Мне падаецца, не. Ну, вось і тут же тыпа адзінае выключэнне гэта Nintendo, але невядома, як доўга гэта будзе працягвацца. То бок гэта цытата з ягонага тэкста. Слухай, ну вось уяві, што было б, напрыклад, калі б Nintendo выпусціла Animal Crossing на ўсім, чым толькі можна. Ну, грошай бы яны зарабілі піздос колькі.
дядька, ну слухай. Паглядзі на Palworld World, якая просто капіюе механікі пакемонаў. Не. Ну, так, паглядзім. капіюе механікі пакемонаў, але там, блядь, можна гэтых пакемонаў з аўтамата страляць. Ну, ага. Не, чувак, праблема я Animal что... Crossing і такіх гульняў у тым, што людзі, якія хацелі ў гэта пагуляць, ужо пагулялі, незалежна аб тым, на якой пляцоўкі яны сядзяць, бо на тыя ж камп'ютары ёсць эмулятары. Ну так. Вось. А калі ён выйдзе просто, тыпу... Ну, слухай, так? Вось мы з табой абмяркоўвалі, памятаеш тое, што Nintendo падавала ў скаргу у суд, вось, яны там забаранялі эмулятар, і галоўнае, што, ну, тыпу, што яны пісалі, што яшчэ да выйсця Tears of the Kingdom толькі на гэтым эмулятары у яго згуляла больш мільёна гульцоў. То бок гэта мільён продажэй... Так я табе кажу аб тым, што, ну, тыпу, добра, але ну, калі мы разглядаем у варыяцыі Animal Crossing, людзі такі, тыпу, а навошта нам гэта, калі у нас ёсць Stardew Valley, калі у нас ёсць які-небудзь Sims, і, тыпу, навошта нам гэта... Чувак, вось зусім, блядь, параўноўваць Animal Crossing з Stardew Valley. Камон. Кажу, параўноўваць Animal Crossing са Stardew Valley, две зусім розныя гульні. Гульня пра фермерства і ўсё гэта, і Animal Crossing, у якім нават фермерства ніякага няма. Ну я табе цалкам пра тое, што тыпу сімуляцыя жыцця і гэтак далей. Не, ўсё роўна. Я табе кажу аб тым, што, ну, тыпу, людзі скажуць, што гэта нейкая дзіцячая гульня, якая калісьці была на Nintendo Switch і ўсё. Што? Не, заўжды знойдзецца свой гулец. Заўжды знойдзецца свой гулец і заўжды знойдуцца людзі, якія максімальна захочуць гэта заліпнуць. Дядька, людзі, якія хацелі б гуляць у Animal Crossing, уже згулялі ў Animal Crossing. Вядома, але я яшчэ раз кажу, Nintendo нічога не страціць праз тое, што яны зробяць порт умоўнага Animal Crossing New Horizon, вось, які вось выйшаў, там колькі выйшаў час коронавірусу ў 19 годзе. Калі яны зараз яго партуюць і просто ён выйдзе ў Steam, ён зойме, я ўпэўнены, першую строчку. Не ўпэўнены. Ну, не ўпэўнены. Добра. Ты просто вельмі любіш гульню Nintendo. Не толькі праз гэта, просто гэта аграменны рынок, на які Nintendo яшчэ не заходзіць. І яны не хочуць. Ім і не трэба. Паглядзім, вось, я ўпэўнены, што якую-небудзь гульню яны... Вось, слухай, наконт гэтага выходзіла анімешная гульня, такая, ну, прыблізна анімешная, у духе аніме 80-х, Astral Chain. Калі яна праз 2 гады выйшла на PC, таксама быў выбух. Вось, і гэта вельмі добра ўсё паказвае, як па мне. Вось, таксама Шрайбман... Таксама Шрайер мяркуе, што калі Assassin's Creed Shadows праваліцца ў продажах, зразумела, ён праваліцца хутчэй за ўсё, Ubisoft можа прайсці праз рэарганізацыю або нават быць прададзенай ці кітайскай Tencent, ці арабскай Savvy Games Group. Пазаўчора Ubisoft афіцыйна абвесцілі пра тое, што яны разглядаюць магчымасць рэструктурызацыі, і яны зараз атрымліваюць кансультацыі ад кампаній, якія займаюцца гэтым, таму што зразумела, што у Ubisoft ніхера не ўсё добра. Вось, плюс яны зноў перанеслі... На якую дату яны перанеслі Асасіну? Ну, яны перанеслі, я ведаю, з даты праз тое, што там был тэракт у токійскім метро. Не, яны перанеслі на дату, у якую быў тэракт. Сур'ёзна? Ну, і хутчэй за ўсё зараз ужо за гэта пізды атрымліваюць, так? Так, Ubisoft зараз адмяняюць, і, ну... Не будзем забываць тое, што Ubisoft крычала аб тым, што яны працуюць з экспертамі па Японіі. Ну так. І таму гульню перенеслі на 10 сакавіка. Гэта дата тэракту хімічнай атакі, ну, які там памерла каля 12 людзей і было цяжкім становішчы да 5000 чалавек. Да, калі вам цікава гэтая тэма, можете пачытаць пра японскую секту Аум Сінріке. Вось, там будзе ўсё даволі зразумела. І вось на гэтую дату яны перанеслі свайго Assassin's Creed. Тое ж самае, калі якія-небудзь беларускія распрацоўшчыкі перанеслі на гэтага 11 красавіка. Вось, ну,
зразумела. Вось, што да GTA 6? Паводле словаў Шрайбмана зноў. Што да GTA 6? Паводле словаў Шрайера, яе могуць перанесці на 26 год. І яно выглядае цалкам магчыма, таму што мы ведаем, як Rockstar робіць свае гульні. Гэта пиздос, якія масіўныя гульні, якія каштуюць вельмі шмат грошай, і час ад часу, мне здаецца, як ВВП якой-небудзь афрыканскай краіны. Таму гэта цалкам зразумела, але ён вось у гэтым жа абзаце піша, што на ягоную думку выйдзе Hollow Knight Silksong у 25-м годзе, які стане камерцыйным хітом. Hollow Knight Silksong чакаюць, я не ведаю колькі людзей. Сам Hollow Knight гэта амаль культавая гульня на дадзены момант, і я не ведаю колькі разоў Silksong ужо пераносілі. Тыпу яе паказваюць, апошні, мне здаецца, і агляд ёсць, калі не памыляюсь. Можете пайсці паглядзець. Silksonga? Hollow Knight. Hollow Knight, так, вось. Ну, тыпу, Silksong усё паказваюць, даты ўсё яшчэ няма, таму магчыма выйдзе, таму што, ну, колькі ўжо можна, там, 4-й ці 5-й год ужо пайшоў з моманту, як яе паказалі ўпершыню. Гульня... Калі там тызер новага ГТС паказалі? Год. 10 год таму. Ну, дохера, я памятаю. Яе паказывалі адначасова з Fallout 76 прэзентацыяй, з мабільным гэтым з Elder Scrolls, памятаеш, был з Elder Scrolls Mobile. Ну, я не памятаю, як ён дакладна называўся. Legends ці як ён, вось. Ну так, я зразумеў, чым ты. Просто вар'яцкая хуйня, ніколі ў жыцці не усталёваць. Яна да сіх жыве, вось. Хіба яе ж, мне падаецца, закрылі ўжо. Не, яна па факце вельмі даўно закрытая, там не прыходзіць ніякага контента, але спампаваць яе, пагуляць, тыпу, няма ніякіх праблемаў. Прычым Fallout Shelter, які тыпу сімулятар адміністрацыі, да, дасіх жыве і адчувае сябе даволі добра. Вось. Таксама ён прагназуе актыўнае выкарыстанне штучнага інтэлекту ў гульнях, што прывядзе да некалькіх правалаў. Вось. І тут незразумела, што ён на дадзены момант мею на ўвазе, ці тыпу там штучным інтэлектам напісаныя сцэнары, ці, напрыклад, напарнікі, якія працуюць пра штучны інтэлект, якіх недаўна паказала NVIDIA, ці цалкам зробленыя на шыі гульні, у якія будуць верыць усе, але пры гэтым яны праваляцца. Я не Джейсон Шрайер, але мне здаецца, што ў гэтым годзе будзе некалькі праектаў, якія будуць зроблены цалкам аматарамі, якія там, не ведаю, ніхера не разумеюць у праграмаванні, ніхера не разумеюць у дызайне, але яны выпусцяць пару маленькіх, міленькіх гульняў, якія зроблены праз дапамогу шыі, і пачнецца просто вар'яцкі бум гэтай хуйні. Вось, і ўсе пачнуць гэта рабіць. Давай я табе распавяду пра гэтыя гульні. Адна такая гульня была паказана на Гоці. Гэта была вельмі прыгоженькая гульня, намаляваная пра котачак з котачкамі аб котачках. Вось, там яе адмянілі ўсім твітарам за тое, што гэтая гульня зроблена пры дапамозе шыі. Мне здаецца, што вось за межамі твітарскай суполкі усім людзям насраць. Зроблена з гульня шыі, не зроблена з гульня шыі. Дзядзька, праблема ў тым, што ты гэта кажаш аб тым, што так, але ты не забывай, што у межах твітара на Ілона Маска сказалі тое, што вы не бачылі, колькі павестачкі будзе ў маей гульні, і ў гэтай гульні пачамусьці пачалі адмяняць прадзамовы. Я праяваў, калі што кажу. Глядзі, цалкам магчыма, але я пакуль не ўбачу, хутчэй за ўсё гэта не паверу. Мне здаецца, што будзе як мінімум 1-2 гульні, якія зроблены там на 80% з дапамогай шыі на гэты год, якія цалкам пакажуць нармальныя продажы. І магчыма, мабільныя. Чаму бы і не? Таму што вось умоўна, калі ты памятаеш, выходзіў памятаеш, выходзіў на ўсіх пляцоўках гульня, дзе ты просто ходзіш чуваком, Vampire Survivor ці як яно. Вось, нешта такое на шыі зрабіць, мне здаецца, ізі. І яно будзе прыносіць грошай. Чаму бы і не? Не дакладная гэтая механіка, а просто нешта вось такое па фармату, што маленькае і даволі заліпательнае. Вось.
Шрайер лічыць, што Half-Life 3 будзе анансавана ў 25 годзе, але яе рэліз адбудзецца вельмі не хутка. Мы атрымліваем вельмі шмат чутак у апошні час. Што будзе ў галаве Гейба Ньюэлла. Так. Як і заўжды, хутчэй за ўсё, нейкі Half-Life 3 прататыпіруецца ўжо вельмі шмат год, таму што злівалі і сцэнары трэцяга Half-Life, якія не пайшлі ў працу. Злівалі нейкія гульнявыя механікі, якія потым перайшлі ў Half-Life Alyx. І гэтак далей, і гэтак далей. У Гейба Half-Life гэта ўсё роўна гульня, якая там можа вытышчыць Valve нават з такой дупы прынесці ім грошы. Я уже і трымаю яе, так ведаеш, тыпу, калі у нас все пойдзе праз раку, мы яе выпускаем. Ну і плюс усе Half-Life яны перагортавалі індустрыю да гары нагамі, і хутчэй за ўсё яны хочуць паўтарыць гэты эфект. Вось. Таму яно-то магчыма, але тое, што Half-Life 3 будзе анансавана, вось зусім струк ведае, прям віламі па вадзе, дзеліце на 300 000, гэта ўсё такое. Крычалі аб тым, што Half-Life 3 і новыя матэрыялы па GTA 6 пакажуць на годзе. Да. І так, у выніку ніхера. Але людзі забываюць тое, што Rockstar, што Steam, гэта такая... Пляцоўкі, якім не трэба ніякі годзе, каб паказваць гульні. Так, яны проста выпускаюць відэа на Ютабе, і ўсё, у іх мільярд праглядаў, 3 мільярды перапамповак. Ой, божахны чувак, ейбу вось просто тыпу хопіць, блядь, сабе ў Твиттер запосціць лагатып Half-Life 3, усё, блядь, взорве. Ты памятаеш, блядь? Да не, ну Твиттер гэта ж такая суполка маленькая. Ну, тыпу, я про тое, што нават і ў Твиттер, нават не ў гэты. Плюс у Гейба ёсць бясконцы чыт-код на грошы ў выглядзе гэтага, як он клічыцца, Dota 2, існуе Counter-Strike і існуе Steam. Існуе Team Fortress. І існуе Team Fortress. Да. Чамусьці ён да сіх існуе. І на дадзены момант яшчэ ж яго новы гэты таксама шутер. Я не памятаю, як ён называецца. Але ты зразумеў, чым я. Так. Камандны. Кароч, на форуме NeoGAF карыстачы прааналізавалі мінулыя прагнозы Шрайера і адзначылі, што многія з іх не спраўдзіліся. Вось, аднак ён прадказаў правал сесійных гульняў, такіх як Concord, Suicide Squad. Вось, што сапраўды адбылося. Вось, на Concord? Што такое Concord? Што? Што такое Concord? Я не ведаю. Ну, не існуе ніякага Конкорду. Кажуць, што гэтая гульня, якую сапраўды ўдалося выдаліць з інтэрнэту. Бля, ты прыкінь, у людзей дыскі есть з Конкордам. Ну, гэта ж раритет. Магчыма, яны потым будуць прадавацца за вельмі шмат грошай. Але я, чэсна кажучы, ўсё яшчэ чакаю. Я чакаю, калі Sony яе перазапусціць. Вельмі шмат грошай было ўкладзена ў Конкорд, каб проста яе пакласці і пахаваць. Дядька, там же некалькі 800 мільёнаў ці нешта такое. Так, там вар'яцкая сума, там ВВП Беларусі, блядь. Так. Таму, ну, тыпу, на думку Джейсона Шрайера, 25-й будзе даволі вясёлым. Тыпу, мы паглядзім, як мінімум Nintendo Switch 2 нас чакае. Як максимум анонс Half-Life 3, нармальная такая разбежка, я лічу. Ну так. Вось. Некалькі дзён таму беларускія медыа пачалі перапошчваць адну і тую ж навіну. Гэта навіна пра тое, што Getty Images і Shutterstock аб'ядноўваюцца ў гіганты рынка фатаграфіі. Вось, кошт 3,7 мільярда $. Але мне вельмі спадабалася, як тыя ж беларускія медыа тыпу нашай Нівы пішуць, што яны гэта робяць, каб аб'яднацца супраць штучнага інтэлекту, але яны гэта робяць, каб проста прадаваць датасеты для навучання шыі, таму што ў іх самыя вялікія базы з фотаздымкамі, якія правы ім належаць на іх. Вось. І нічога ад абароны ад штучнага інтэлекта гэта не мее агульнага, таму што, па-першае, у Shutterstock ўжо даўным-даўно існуе свой генератор відарысу, які працуе неверагодна, калі у вас ёсць падпіска, калі ласачка. Ён гэта генерыць так жа добра, як і ўсе тыя нейрасеткі, але яшчэ умее і ў апрацоўку, і ў частковую змену якосці кутка відарыса, напрыклад, і гэтак далей, і гэтак далей. Вось. Новая кампанія будзе называцца Getty Images Holdings, і яна будзе прадавацца пад тікетам на біржы як Getty. Вось. І гэта, канешне,
цалкам ай-яй-яй з боку антиманапольшчыкаў. Вось, таму што Getty Images належыць самая буйная пляцоўка па бесплатным фатаграфіям Unsplash. Вось, куды людзі просто так выгружаюць просто user-generated content, то бок тое, што ты мог сняць на мабільнік і гэтак далее, гэтак далее. Лічыш прыгожым, закідываеш, людзі пампуюць, выкарыстоўваюць, дзе захочуць. Вось. Гэта прыблізна тое, што мне нагадвае, памятаеш, 2 гады таму перад Новым годам Adobe абвесціла тое, што яны будуць набываць фігму. 2 гады яны бароліся, у выніку ім гэта забаранілі, таму што вельмі моцная атрымліваецца пляцоўка, якая вось у выпадку Adobe яна бы просто кантралявала ўсё, што робіцца у плане UX UI дызайна, звычайнага дызайна, медыа-дызайна, тыпу усе зараз карыстаюцца фігмай ці фоташопам, нельга гэта аб'ядноўваць пад адным сцягам. Вось. І, канешне, тое, што яны сапраўды аб'яднаюцца, гэта, 50-50. Як антиманапольшчыкі гэта прапусцяць, я не ведаю, чэсна кажучы. Таму што, уяві кампанія, якую будзе кантраляваць цалкам продаж усіх датасетаў для навучання шыі на фатаграфіях. Дядька, мне падаецца, што антыманапольныя кампаніі на дадзены момант будуць сядзець ніжэй травы, цішэй вады. Пакуль, ты ж памятаеш гэта заяву Трампа аб тым, што гэта трэба нешта там памяняць у іх. Так, дакладна. Вось, а што Getty, што гэты Shutterstock, цалкам амерыканскія кампаніі. Так. Вось, і калі прыйдзе нейкія людзі, якія такі, а вось японцам можна, вам нельга. Я хочу нагадаць, што, дарэчы, Getty і Shutterstock просто задняй лічбай прапісалі у афіцыйным пагадненні карыстальніцкім аб тым, што яны могуць прадаваць вашыя відарысы для навучання з датасету. То бок, калі вы там неверагодны фотограф ці дызайнер, які там, не ведаю, робіць нейкія плакаты і прадае іх праз Shutterstock, ўсё, пиздец. Хутка развітаецеся з працай і гэтак далее, і гэтак далее. Будзе прыблізна тое ж самае, што здарылася з мастакамі, якія на DeviantArt посціліся. Вось. Прыблізна гэта. Якія ў Call of Duty скіны рысавалі. Так. Слухай, колькі людзей зарабляла грошы на тым, што прадавалі ў свой час шапкі у Team Fortress. Я памятаю, існаваў падкаст, як робяць гульні з Галёнкіным, які потым працаваў у Epic Games і пабудаваў Epic Games Store часткова, і пасля гэтага сышоў у нейкую іншую кампанію. Вось, і ён у гэтым падкасце, я памятаю, яны клікалі людзей, якія зараблялі неверагодныя грошы на гэтых шапках. Это, праўда, было, можа, у годзе 2000 Няблага, але праблема ў тым, што там же, людзі рабілі проста звычайныя, а тут табе цэлы Activision такія, проста будем выкарыстоўваць шыі. Так, таму што, слухай, тут у любым выпадку рыначак парашае, на жаль. Вось. Мы не любім рабіць анонсы, я не ведаю, выйдзе гэта ці не. У нас тут ёсць сцэнарчык невялікі, магчыма, для нашай элітарнай суполачкі. Магчыма, хутка прыляціць эсэха на гэты конт, на конт таго, што шыі цалкам не пытаю цябе дазволу на тое, каб прыйсці ў тваё жыццё. Вось. І, канешне, гэта крышачку жах. Вось як з тым, ведаеш, як з тым карыстальнікам, які заўважыў рэкламу са сваім тварам у Інстаграме. Мы ось на днях літаральна мы ў элітарнай нашай суполачкі абмяркоўвалі гэтую тэму за шыі. Вось, я катэгарычна супраць таго, каб праца, зробленая з дапамогай шыі, цалкам аплачвалася. Бо гэта, гэта прывядзе да нейкага дэмпінгу кошта, таму што, як мінімум, кантэнта болей стане. А калі кантэнта болей, то і кошт на яго падае, таму што... А чым кантэнт больш натуральны, тым, можа, і кошт будзе болей. Магчыма. І людзі пачнуць яшчэ больш зарабляць. Дакладна пасля гэтай размовы я згаджуся з тым, што з'явіцца нейкая херня, што зроблена без дапамогі штучнага інтэлекта, і яно сапраўды можа каштаваць крыху болей. Вось. Ці яно можа каштаваць не болей, але карыстацца стрыт-крэдібіліці большым сярод масы, таму што тыпу... Тым жа Activision пачалі набрасваць за тое, што яны выкарыстоўваюць шыі, каб маляваць экраны загрузкі, пры гэтым, яны ніякіх не рэдактуюць, бо там
Калі не памыляюся, гэта быў экран загрузкі ў зомбі-рэжыме, і там у зомбі 6 пальцаў. Ага, окей. Вось. І яны такія, ну, тыпу, у публіку кідаю. Вось неяк так. Больш такіх абмеркаванняў нашай літарнай суполкі, пераходзьце на Patreon, подписывайтесь. Так. У нас там дзіўныя рэчы адбываюцца час ад часу. Ой. Вось неяк так. Крацей, шыі гэта зло. Ну, тыпу, не цалкам шыі. Так. Я карыстаюся шыі. Што, у нас з табой застаецца апошняя навіна. Гэта анонсы Sony, таму што Sony адчула смак таго, што калісьці не адчула Ubisoft. Бля, у нас жа Crunchyroll зараз ёсць. Так. Вось. Хацеў пажартаваць пра тое, што Ubisoft рабілі адаптацыю Assassin's Creed, якая абасралася, вось, а Sony зрабілі з дапамогай Sony была зробленая The Last of Us серыял, які вельмі моцна стрэльнуў, і Sony такія пу-пу-пу-пу-пу, трэба лупіць, таму што вось у Амазона не атрымліваецца, а у нас атрымліваецца, таму што можна проста адаптаваць гульні, проста адзін у адзін, берем сцэнар, берем пастаноўку, вось так жа пераздымаем. Я пагляджу, як ты адаптуеш Helldivers 2? Ну, слухай, гэта зорны дэсант. Ну так. Анансавалі фільм по Helldivers 2, Sony Production і Sony Pictures разам робяць, вось. І хутчэй за ўсё... будзе проста зорны дэсант, я ўпэўнены. Зорны дэсант з сатырай. Але, чувак, ну зорны ж дэсант, ён раз'ёб. Першая частка, так. Я ведаю пра іх існаванне, але проста ніколі ў жыцці не хачу гэта глядзець. Віншую. Ну вось. Я чамусьці, калі глядзеў зорны дэсант, я глядзеў яго ў беларускай агучцы, я чамусьці чакаў Гомзіка. Я такі, а хто Гомзік? Дзе Гомзік? Ну, я не глядзеў. Дарэчы, трэба паглядзець. Я паглядзеў беларускай агучцы, вельмі прышпільна асабліва. Бля, мяне так раз'ёбае вось гэты эфект, калі ты, ну, ты ж ведаеш усіх гэтых людзей, ты з імі знаём, ты з імі размаўляў, а з некаторымі ты вось асабіста ўжывую размаўляў. І калі у кадры два персонажа, адзін размаўляе такі, о, прышпільна, вожык размаўляе, і ён малады, тыпу, і вось яго гэты малады голас, і яму адказвае нейкі стары дзед, і гэта таксама вожык, я такі, бля. Гэта смешна. А вожык ёсць у зорным дэсанце? Так. Вось я і кажу, гэта вось момант. А хто ён там? Ой, мне здаецца, ён гэты чувак, які тэлепата граў. Я не памятаю дакладна. Вось я памятаю там вось гэты вось кадр, дзе два персонажа у кадры, стары і малады, і абодвух агучвае вожык. Вось гэтым яго голасам. Я такі, бля. Вось гэта паварот. Вось, Horizon Zero Dawn таксама былі чуткі пра тое, што гэта будзе серыял, але ён зноў-такі па чутках верагодна адменены і будзе паўнавартасны фільм. Яны проста гульнявы фільм зробяць і ўсё. Нарэжуць кат-сцэны. Так, калі хацеце паглядзець гэты фільм, проста вбіваеце там гейм-муві і глядзіце, і ўсё. Вось, аніме-серыял по Ghost of Tsushima выйдзе на Crunchyroll і Aniplex, рэліз у 2027 годзе. Серыял на Crunchyroll. Вось, што трэба ведаць пра яго? Ну, слухай, Ghost of Tsushima... Ну, бля, я не ведаю. Слухай, калі атрымаецца так же сама, як яны рабілі з... Боже, пра вампіраў, як ён? Пачакай, хто рабіў пра вампіраў? Анімеха пра вампіраў выходзіла па гульне. Божухна, як она ахуенная анімеха. Вылецела з башкі назва. Я не разумею. Разумееш ты, божухна? Ты не разумею. Ты праблема. Атрымаецца, ведаеш, ёсць анімэ «Голубавокі самурай», калі не памыляюся. Вось мне падаецца, будзе нешта такое, таксама крыў, кішкі, прыгажосць. Ты пра Хелсінга ці пра каго? Кастляванне выходзіла. А, господи! Мне здаецца, што гэта будзе прыблізна кастляванне.
Вось, другі сезон The Last of Us 2 выйдзе ў красавіку, у новым тызеры паказалі Эбі. Вось, хутчэй за ўсё The Last of Us не скончыцца на другім сезоне і далей будзе працягвацца. Ну, але пакуль прыносіць грошы. Далей я не ведаю, ці ён выйдзе з новай гульнёй, ці паасобна ўжо пойдзе... Да, і хутчэй за ўсё просто іх сюжэт разыйдзецца. Ну і... вось мне цікава, а яны ж, калі яны Педро Паскаля ў пачатку заб'юць, яны ж, тыпу... Мне падаецца, далей рэйтынгі ў іх не пайдуць. Сарян за спойлеры, калі вы не глядзелі, не гулялі ў The Last of Us 2. Не глядзелі відэафільм па... Да, The Last of Us 2. Лепшае, што можна зрабіць The Last of Us 2. Да, прасцей. Ну, дядька, слухай, не трэба. The Last of Us 2 добрая гульня. Я, як чалавек, які прайшоў першую The Last of Us на кансолі, тыпу, і як чалавек, які прайшоў другую The Last of Us, лічу, што The Last of Us 2 ебаніна. Ты не ведаю, гэта літаральна тая ж самая гульня. Яна тая ж самая, я пра тое, што я пра сюжэт болей кажу, пра гэты... Я нічога не маю супраць. Яны хацелі паказаць гэтую галоўную гераіню. Як Элі? Элі, мне падаецца. Ці гэта ў... Не, Эбі гэта другая была. Эбі гэта напампаваная жанчына. Такая... Не, у мяне няма пытанняў пра вось там момант з гвалтаваннем, які яны туды ўсунулі, ці няма вось гэтага з тым, што яны забілі Джоэла. У мяне праблема з падачай самого сюжэта. Ты гуляеш палову гульні за персанажа, якога ты звык, за якога ты хочаш глядзець, які сюжэт далей будзе. А потым цябе выцягваюцца з гэтага наратыва і паглыбляюць у персанажа, супраць якога цябе просто настраивалі, наладоўвалі першую палову гульні. І ты павінен глядзець на іншы бок, якому ты, ну, амаль ніяк не спачуваеш. Вось гэта мяне максімальна не задаволіла ў The Last of Us 2, што ты палову гульні просто гуляеш за персанажа і глядзіш гісторыю людзей. Ну, табе не вельмі, па-першае, цікава, а па-другое, ну, не вельмі моцна яна там на ўзроўні вау-эфекта зроблена. Там бы было зразумела, калі б, ну, вось, ты ж пачатку, атрымліваецца, бачыш гэта з аднаго боку гэтую сітуацыю, а потым з другога боку. І калі б ты глядзеў на гэта з другога боку, і гэта цалкам усё змяняла настолькі моцна, што ты сидзіш просто цэглу адкладаеш, такі вау. Ты пока у кожнага была зразумелая матывацыя. Так. А там вось гэтага моманту мне вось сапраўды не хапіла. Я насамрэч не памятаю так дакладна сюжэт другой частцы. Я чамусьці добра памятаю сюжэт першай часткі. Там серыял не так даўно яшчэ паглядзеў. Ну, таксама так, але ж, ну, яна ж не скончваецца там. Ну так. Вось. Вось табе адказ на пытанне, ці заб'юць яны Гейла пачатку. Не заб'юць, бо яны будуць працягваць яшчэ першую частку да канца. Ну так, яна ж там не скончана. Ну вось. Атрымліваецца, яны заб'юць Гейла хутчэй за ўсё напрыканцы другога сезону. Мне падаецца, нават у трэцім. Ці ў трэцім? Ну, кароч, ладно, гэта не так ужо. Хутчэй за ўсё другі сезон The Last of Us глядзець буду. Не ведаю. Ну, як мінімум, таму што яны там скончаць гэты сюжэт і ўсё такое. Вось. Так, ну што, дзядзька? Неблагі серыял. Неблагі. Калі хочаце, ось, з гульнявых адаптацый The Last of Us, яна такая, тыпу, гэта прям гульнявая адаптацыя. Нормальная, цалкам. Тыпу, усё, што вы ад яе чакаеце, вы ад яе атрымаеце. Хочаце смешненькага. І плюс ёсць ахуительная гучка на беларускую мову. Просто неверагодная. Заебісь. Мне она вельмі падабаецца. І тое ж самае, як і з Аркейнам. Аркейн... Другога сезона пакуль, мне здаецца, няма. Не, але мне падаецца і першы толькі сабамі. Так. Ой, зараз гляну. Анібел. Так не на Анібеле глядзі на Кінакіпе. Аркейн. На Анібеле нічога няма, а ёсць на Анібеле. Да, ёсць Аркейн. Агучка. Анібел. Агучка. Редактор, жанр, дабер. Ну так. Гэта я баршчануў. Выбачаюсь. Бля, я ведаю, што я сёння буду рабіць. Я буду даглядваць сёння Воксмакінаў. Кайфы. Яны якраз сезон скончылі нарэшце.
Дякую, дядько Орел. Что, давай сканчивать? Давай. Так, наступны выпуск будзе з котачкай. Вось, магчыма, калі мы з гэтай котачкай дамовімся. Так. Котачка, якая размаўляе вельмі грубым голасам. Добренько, дзякуй, што глядзелі, і дзякую, што даслухалі дасюль. Не забывайце подписываться на YouTube. Калі вы нават слухалі, зайдзіце, падпішыцеся, пракаментуйце. Калі вам трэба гэтыя цудоўныя навушнікі. Вось, я ўжо назваў, якія. Не буду паўтараць, бо яны далёка ляжаць. Так, лайк, шэр, Patreon, элітарная суполка, усё астатняе. Вось. Да пабачэння. Пакі, покі, смакі. Ой, да вырубай там.